Менавіта пасля звёзднага пуці да мяне пачалі звяртацца з замовамі на аўтарскія песні. У 2024 годзе я прыймаў удзел у тэлешоу «Звездный путь» на тэлеканале АНТ. Менавіта трэці сезон «Звездного пути». Трапіў я ў каманду Евгена Олейніка і прыйшоў туды на кастынг я з аўтарскай песняй «Сталіца Палесся». Потым нас сумясцілі ў дуэт, мы выступілі ў чацвярцьфінале, далей нікуды не прайшлі, але гэта велізарны вопыт менавіта для мяне, як чалавека, які зараз працуе ў культуры. Гэта велізарныя новыя знаёмствы, гэта проста погляд на культуру арганізацыі тэлевізійных здымак, і я шчыра адзячны тэлеканалу і ўсёй арганізацыйнай групе за тое, што менавіта проста паўдзельнічаў, і тое, што мой аўтарскі беларускамоўны рэп прагучаў на ўсю краіну. А што зараз раблю я пасля удзелу у тэлешоу? Да, у прынцыпе, тое, што я рабіў раней, пішу песні, а толькі ўжо не свае аўтарскія, а менавіта прадаю свае вершы і аранжыроўкі на замову. А таксама працую ў культуры. Вось такія справы. Менавіта пасля звёзднага пуці да мяне пачалі звяртацца з замовамі на аўтарскія песні. Так што шчыра дзякую, сябры, удзельнічайце, вельмі файна.